explorers, pioneers. You said science is about admitting... Цяга да даследавання ў нас у крыві – гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? Deal. Вітаю вас, шановныя слухачы, у падкасці «Адкрыю сабе вучонага. Грамадзянская навука ў дзеянні». Гэта праграма пра тое, як звычайныя людзі, як вы і я, могуць стаць часткай навуковых даследаванняў і ўплываць на наша агульнае жыццё. А сёння мы хочам пагаварыць пра гарадскую мабільнасць і пра тое, як грамадзяне могуць дапамагчы будаваць устойлівы гарадскі транспарт. Ці вы калі-небудзь задумваліся, што ваш звычайны шлях на працу альбо дарога вашага дзіцяці ў школу ці нават вячэрняя прагулка могуць стаць часткай важнага навуковага працэсу, што агульнага паміж грамадзянскай навукай і транспартам. У гэтым нам усім дапаможа разабрацца эксперт і навуковец фонду «Неруш Натура» Владимир Зуеў. Добры дзень. Устойлівая гарадская мабільнасць – гэта калі горад спраектаваны так, каб пешаходы, раварысты, грамадскі транспарт і нават прыватныя аўтамабілі маглі суіснаваць бяспечна, камфортна і экалагічна. Але каб будаваць такія гарады, патрэбны рэальныя дадзеныя. Дзе шмат людзей, дзе небяспечна, дзе не хапае інфраструктуры транспартнай. І вось тут уключаецца грамадзянская навука. І, дарэчы, хачу зазначыць, што гарадская мабільнасць, устойлівая такая мабільнасць, гэта далёка не міт. Магу засведчыць сам, як карыстальнік грамадскага транспарту і таксама ровару ў горадзе, на якім па дарозе на працу і з працы ўжо накруціў больш за 37 000 кіламетраў, што, як падказвае інтэрнэт, складае амаль падарожжа вакол свету. Адзінае, што не збіраў інфармацыю, каб мае назіранні маглі стаць часткай навуковых дадзеных. Як гэта можна паправіць? Вось што хачу спытацца ў эксперта. Вельмі проста. Вы едзеце на ровары і карыстаецеся дадаткам Bike Citizens. Адзначайце, дзе вам незручна, небяспечна ці проста не хапае інфраструктуры. Уся гэта інфармацыя трапляе ў базу дадзеных. А гарадскія ўлады і планіроўшчыкі бачаць, тут варта зрабіць роварную паласу, а тут асвятленне ці пераход. Іншы прыклад – эйркэсцінг. Людзі з мабільнымі датчыкамі якасці паветра ходзяць па вуліцах і ствараюць жывую мапу забруджвання паветра. І часта самая кепская сітуацыя каля аўтадарог з інтэнсіўным рухам. Або праект Map My Way to School. Бацькі разам з дзецьмі пазначаюць небяспечныя месцы на школьных маршрутах, дзе няма тратуараў, светлафораў або пераходаў. Гэта і ёсць грамадзянская навука ў дзеянні. Владимир, а як далучыцца звычайнаму чалавеку? Можна далучыцца вельмі проста. Па-першае, спампаваць з інтэрнэту адзін з дадаткаў, там Street Complete, OpenStreetMap, Sensor Community. Калі вы карыстаецеся роварам, уключаць трэкера маршруту, запісваць яго і пасля даваць для аналізу. Калі ж пацыруеце з дзіцём, азначайце, дзе няма асвятлення, пераходаў, дзе вам незручна. Ці далучайцеся да лакальных ініцыятываў. Магчыма, ў вашым горадзе ўжо ёсць група грамадзянскіх даследчыкаў. І нават адна вылазка з мабільным датчыкам або з дадаткам – гэта ўжо навуковы ўнёсак. Гэта варта рабіць, таму што нашы гарады не ствараюцца толькі архітэктарамі і чыноўнікамі. Іх будучыня ў руках тых, хто імі карыстаецца штодзённа. Пешаходы, раварысты, бацькі з дзецьмі, студэнты, пенсіянеры – усе мы. Вы назвалі прыклады некалькіх аплікацый, прыкладанняў. Яны все ангельскія ці там амерыканскія. Ці у нашым рэгіёне яны працуюць? Усе гэтыя дадаткі ў цяперашні час яны лёгка адаптуюцца да тых ці іншых нацыянальных моваў, так што будзе карыстацца зручна і ў Польшчы, і ў Беларусі, і ў іншых краінах. Ну, а тое, што праектыроўшчыкі і чыноўнікі глядзяць і іх улічваюць у сваёй рабоце, гэта якраз паказчык таго, што грамадзянская супольнасць можа ўплываць на развіццё горада. Канешне, у розных краінах узровень такога ўзаемадзеяння розны, адрозніваецца, але ўсё-такі трэба марыць пра лепшае і уплываць на нашых дзяржаўных служачых. А пра тое, як у Польшчы гэта адбывалася з прасоўваннем, напрыклад, ровара ў якасці гарадскога транспарта, мы паразмаўлялі з польскім экспертам з арганізацыі «Зелёная Мазовша».
Od tego 12 roku, o którym pan wspomniał, przez te 13 lat. Праўда ў тым, што за апошнія 13 гадоў, калі з'явіўся прадстаўнік па веласіпедным руху мэрыі, шмат што змянілася. Яго першай задачай была ліквідацыя так званых тэлепортаў або прабелаў і забеспячэння бесперапыннасці існуючай інфраструктуры. Раней часта здаралася, што ўчасткі веладарожак раптам абрываліся, новыя пачыналіся за некалькі сотняў метраў з аднаго альбо з другога боку дарогі. Гэта было як спагетці, але не вараная гнуткая, а рассыпаная па стале. Можна сказаць, што цяпер у гэтым плане ўсё лепш. Але мы, не толькі тыя, хто ўдзельнічае ў руху «Зялёная Мазоўша», але і веласіпедысты ў цэлым, не зусім задаволеныя тэмпамі гэтых змен. Існуе пэўнае разыходжанне паміж заявамі чыноўнікамі і тым, што абвяшчае стратэгія развіцця горада і рэальнымі дзеяннямі. Między tym, co głosi strategia rozwoju miasta do roku 2030, a faktycznymi działaniami. Якую ролю, на вашу думку, грае навука у развіцці устойлівай мабільнасці ў гарадах Польшы? Można to nazwać pewną fizyką społeczną albo psychologią społeczną, czymś takim. Гэта можна назваць сацыяльнай фізікай, што насамрэч і ёсць навукай. Кажуць, што калі 2/3 карыстальнікаў веласіпеднай інфраструктуры ў пэўным горадзе жанчыны і або пажылыя людзі, гэта азначае, што тут усё вельмі бяспечна, таму што менавіта такія людзі менш схільныя рызыкаваць. Маладыя мужчыны, якія часцей ездзяць па вуліцы, падобнай да праспекта Незалежнасці ў Варшаве, чым жанчыны і дзеці. Мы некалі нават праводзілі даследавання дарожнага руху і выявілі, што жанчыны ў Варшаве ўсё яшчэ складаюць 40% сярод раварыстаў, а большасць мужчыны часта даволі моцная на больш спартовых раварах. Што гэта значыць? Ёсць такі гарадскі планавальнік і сацыёлаг дацкага канадскага паходжання Майкл Колвін Андерсон, які сцвярджае, што працуе дэвіз «Будуй, а людзі будуць ездзіць». Калі ёсць над чым ездзіць, людзі будуць гэта рабіць. Часта здараецца, што нават незвязаная веладарожка, якая мае пэўную даўжыню і па дарозе, там ёсць нейкія цікавыя месцы, напрыклад, паркцік ёсць з марозівам, раптам на ёй з'яўляюцца людзі і карыстаюцца, катаюцца tam. Atrakcje w cudzysłowie typu park albo budka z lodami i nagle się pojawiają ludzie i nagle na niej jeżdżą. Як удзельнічаюць звычайныя жыхары? Ці былі прыклады, калі гарадскія ўлады ўзялі пад увагу дадзеныя, сабраныя грамадзянамі? Chociaż przykład tego happeningu, gdzie żeśmy po prostu ze składek... А вось прыклад выпадку, калі мы проста купілі 1 ці 2 вядра вады за нашы членскія ўзносы і намалявалі першы знак роварнай сцежкі ў Варшаве. Гэта было амаль 30 гадоў таму, калі я быў маладым студэнтам. Цяпер гэтага не трэба. Прайшло ўсяго 17 гадоў і ў мгненні вока з'явілася прыгожая роварная інфраструктура і дарогі троху звузіліся. Калісьці на вуліцы Свентакшыскай на шырокім тратуары было больш машын, чым на дарозе. Гэта нагадвала тое, што адбываецца ў Азіі ці Індыі і не адпавядала цэнтру еўрапейскай краіны. Цяпер жа, калі вы едзеце па Варшаве, шмат пабудавана сцежак менавіта там, дзе мы, як асацыяцыя, патрабавалі шмат гадоў. Таксама мы давалі меркаванні па канкрэтных праектах, а часам даводзілася даслаць каментары, што можна перасунуць дарогу бліжэй, крыху пашырыць ці звузіць паварот. Гэтыя змены, магчыма, і касметычныя, але з пункту гледжання веласіпедыстаў іх варта ўключаць у праект, перш чым будзе пабудавана нешта непажаданае. Значная частка роварнай інфраструктуры зроблена з праектаў, якія рэалізуюцца праз партыцыпацыйны бюджэт, у які таксама ўносілі свае ўнёскі нашы ўдзельнікі. Я лічу, што мы аказалі значны ўплыў на тое, што веласіпедны рух у Варшаве лепшы, чым на мяжы 1990-х і 2000-х гадоў. Цяпер жа і кантакт з гарадской адміністрацыяй прасцейшы, бо змяніліся каналы сувязі, ёсць платформы ў сацыяльных сетках, ёсць дыскусійныя групы, дзе можна абмяркоўваць розныя пытанні непасрэдна з чыноўнікамі і праекціроўшчыкамі. Można bezpośrednio z urzędnikami, z projektantami tam dyskutować o różnych rzeczach. Далучайцеся да грамадзянскай навукі, адкрывайце ў сабе вучонага, бо кожная заўвага, кожны запіс – гэта крок да чыстага, бяспечнага і ўстойлівага горада, дзе жыць усім нам. It's like we've forgotten who we are now. Explorers, pioneers. You said science is about many more. Цяга да даследавання ў нас у крыві. Гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. You? Deal. All right.